Традыцыйны калядны павучок – гэта зорачка. І зараз пакажу, як яго зрабіць. Самае першае, што нам трэба, гэта навучыцца рабіць вось такія ромбы альбо актаэдры. Вось так яны выглядаюць. 12 аднолькавага памера саламінак збіраюцца ў такую вось штуку. Уцягваем доўгую нітку ў голку, не вяжам вузельчык і нанізваем на нітку 4 саламінкі. Гэта самыя малюткія з нашага з вамі набора. 4 саламінкі, як мы іх наніжам, трэба сабраць у квадрацік. Вось, бачыце, вось яны утвараюць квадрат, і яго трэба зафіксаваць вузельчыкам. А далей набіраем яшчэ па 2 саламінкі на кожны бок. 2 набралі і пастроілі іх трохкутнічкам каля сценкі. Зараз трэба прышыць, замацаваць. Вось так пад ніз голачку працягваю. І як прышываю, бачыце, вось так, пад ніз голачку ў сярэдзінку. І прышываю. Атрымліваецца, што зафіксаваны, вось так перакрыжоўваюцца там нітачкі і фіксуецца трохкутнік каля квадрата. І так на кожную сценачку трэба зрабіць. Тут завязваю вузельчык, вось ён у мяне будзе. Далей пакажу, як я раблю, не адрываючы нітку. Вось тут ёсць. Потым у адну са сценачак трохкутніка вяртаюся да яго вяршынькі, падымаю 2 супрацьлеглых трохкутнічка і сшываю, злучаю іх голачкай і нітачкай. Вось так пацягваю акуратненька. Так. Зараз вось таксама праз адну са сценачак, праз адно рабро вяртаюся ўніз. Вось па ніжняму трохкутнічку спускаюся таксама. І 2 супрацьлеглыя трохкутнікі злучаю нітачкай голачкай. Вось такім чынам. Гэта вы ўжо ўмееце, правда? Далей зорачкі могуць быць розныя. Магчыма, для зоркі вам трэба будзе сабраць 11, у прынцыпе, любую колькасць, якую вы захочаце, у вось такі паравозік. То бок да кожнага вось тут яшчэ 3 прырабляецца і ствараецца такі ланцужок. А потым ланцужок замыкаецца ў колца. Тады будзе вось такая зорачка, як тут у мяне вісіць. Бачыце, вось яны, малюткія актаэдры. А можна зрабіць зорачку, которая будзе з нераўнабаковых актаэдраў. Вось яна ў мяне такая. Першы актаэдр, вось ён, бачыце, які. А пасля у кожны наступны элемент мы дарабляем толькі па такому вось рэбрышку. І калі мы збяром все, што нам патрэбна, патрэбную колькасць, то яны вось так замкнуцца на адну нітачку, і атрымаецца таксама вось такая зорка. Бачыце? Далей пакажу ўжо на гатовым павучку, як можна яго аздабляць зорачцы. Вось, бачыце, актаэдр. Вось ён раўнабаковы, а вось да яго прыроблены яшчэ доўгі такі хвосцік. Вось аднабаковы, а вось доўгі хвосцік. А вось тут, бачыце, трохкутнічак убудаваны на вось гэтае рабро. А каб ён трымаўся, умацавалі яго вось тут гэтымі 2 упоперак саломінкамі. Пасярэдзіне, каб зорачка не раз'язджалася, таксама умацавалі кароткімі саломкамі аснову кожнага маленькага трохкутнічка. Гэта вось тут у нас будуць тыя саломкі. Бачыце, вось. Ну, альбо, калі у сярэдзіне будзе вось так, не будзе цэнтральнага такога колачка, то можа быць вось такая зорачка. А тут яшчэ можна дабіраць і ўмацоўваць дадатковыя трохкутнічкі, як ужо вам захочацца. Ну, а калі на вялікую зорку не хапае яшчэ пакуль цярпення ці магчымасцяў тэхнічных, то проста зрабіце вось такія маленькія ромбікі, упрыгожце іх пэндзлікамі з нітак ці пацеркамі і павесьце на ялінку. Хай у вас будуць вось такія калядныя упрыгожванні.